Вроде перападлучылась. Калі гэта пайшла гэтая новая трансляцыя, то вітаю всех. Мы праходзім дэмкі. Так. Дэмкі з Summer Game Fest, якія нам на гэта навалілись на нас. Вось. Зараз будзе Consume Me, з'еш мяне. Маленькая гульня. Так, секундочку. Чамусьці я не чую гук. Чаму я не чую гук? Навушнікі? Гэта вы? Або гэта гульня нічога не... гэта гульня. Окей. Налады, фулскрін, ТТ, FPS. Не трэба мне пазорыцца яшчэ тут. Так, першае гэтага божух на чэрвеня 2011. Let's go. Серада. Прачнуцца, лета, паесці, свабодны час і паспаць. Ой, якой цудоўны дзень. Гэта полуаўтабіяграфічная гульня, дзе паказана дыета і ўвогуле разлады харчавых паводзін і булінг. Вось. Таксама за вес. Пратаганістка Дженні, на пачатку яе все ўсхваляюць за дыеты, і потым спачатку яна ніякіх негатыўных наступстваў не адчувае да пазнейшых івентаў у гісторыі, які мы нават, мабыць, не пабачым у дэмкі. Так што давайте спачатку скажам, што Consume Me — гэта не інструкцыя для таго, каб страціць вагу. Дзеянне Дженні і яе думкі, той, як яна думае, у гульні не трэба імітаваць. Дзякуй, а то мы ўжо падрыхтавались усё імітаваць. Магчыма. Так. Тыц, тыц. Калі ласка, не паўтарайце гэта дома. І па гэтаму мы і не называем ніякіх лічбаў
вагі, або, лічбаў калорый. Э, што і робіць Джэйні, ліча, э, ежу, і таму ў нас мы проста называем іх, bites. Як это? Укусы. Калі ў вас ёсць праблемы або калі-небудзь былі праблемы харчавога разлада, магчыма, кансюмі, будзе для вас, э, трыгерыць, і для вас гэта будзе як это, сумным досведам. Так што не хвалюйцесь і можаце выключыць гульню і прапусціць яе. У іншым жа, спадзяёмся, што вам спадабаецца Джэйні плюс API. Ну што, пачынаемся? Не. Гэта як быццам зроблена для планшэтаў. Гэта або гэта? Лета. Лета тут. Магу рабіць усё, што захачу. Нічога не можа пайсці не так. Но спачатку я хачу есці. Ланч. Зрабіце сябе тарелку. Мы штосьці адно бярэм. Я думала, всё можна будзе браць. Пакуль у вас вось не запоўніцца страўнік, працягвайце. Ага. Ну, сыр з гарбузом такое сабе. Ой. У меня, кажись, зараз вылеціць гульня. Я страціла гэта яйка і всё. І гульня такая. Не буду працаваць. Гульня. Я не магу нічога націскаць. Ну, дэмкі на то і дэмкі, каб вы зараз гэтыя ўсе моманты мы гэта прайшлі. Ну, зараз выйдзем. Угу. Ну, хоць выйсці з яе я магу. Так, ну што, дубль 2? Угу. У нас няма сейваў. Так, гэта ўсё мы толькі што бачылі. Калі вас трыгерыць разлады харчавых паводзін, то не глядзіце гэты стрым. Тыц, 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 тыц. Угу. Так, памятаем, што тут трэба абярэжна гэта ўсё рабіць.
А то зноў упадзе і гульня вылеце. Эм. Штосьці многа. Много. Ну ён упадзе. А я, мэй-мэй. Паглядзі, колькі ты еш. Адзін чалавек, ну, звычайны чалавек не зможа столькі ў сябе запіхнуць. У тебя такое стало вялікае і круглы лік вялікі. Цябе трэба назіраць над тым, што ты еш. А не то ты гэта ты станеш панкс. Я не ведаю, якая гэта гульня слоў. Станеш як панкс. Ты бачыла Шілія, дачку Шыліі нядаўна? Я сустрэла яе ў супермаркеце учора. І яна страціла столькі вагі, яна выглядае так прыгожа. Ні Тайландулі. Чаму ты не можаш быць як яна? І гэта немного кантралюй сябе. Свабодны час. Маці права. Мне трэба страціць вагу. А ты бачыла сябе? А? Што? Я проста гавору, што гэтае... Божахна. Я забыла. Тыц. Карацей, што вясы пагадзяцца з маці. Лепей ідзі правер. Ой, ладно. Не. Страшна. Не трэба. Гэта скользкі шлях. Не трэба на яго станавіцца. Вага нічога не значыць. Таксама, як і індэкс масы цела. Дрэнна. Свінка. Свабодны час? Ну, яны не схлусілі. Магчыма, мне трэба на дыету пайсці. Но я ніколі гэтага раней не рабіла. Я не ведаю як. Гэта проста менш ясі і больш займайся спортам. Гэта сапраўды так проста. Ну, цябе трэба мець дысцыпліну на гэты конт. Давайте пачнём з таго, каб будзем лічыць, сколькі ты будзеш каштаваць гэтых укусаў кожны дзень. 500 укусаў. Дыета або памры. Cheat days. Можна 3 дня гэта счатырыць. Вось што ты сёння з'ела. Гэта недобра. Но калі ты будзеш трымаць гэта пад лініяй, то ты пачнеш страчваць вагу. Проста падумай пра гэта як пра відэагульню. Ну, я ненавіджу відэагульні. Хопіць адгаварвацца. Проста зрабі.
праз пару дней мы паглядзім. Мгм. Всё, чэк-ін. Зноў прачынаемся. Ланч. Так, всё, трэба зараз назіраць за сваёй талеркай. Калі падбіраеш гульню, то глядзіце вось унізу на байцікі. Так, ну сасіска гэта занадта. Эм. Стой! Стой! Эм. Я не спецыяльна. У меня свабодны час, так што звычайна я раблю ўсё, што захачу. Ну, я перавысіла свой гэты ліміт укусаў. Гэта значыць, мне трэба гэта пазаймацца спортам, або паспаць, або э, упральніць, папраняць. Пайсці паесці. Давайте паспрабуем пазаймацца. Не! Так, нормально. 100%. Е. Справаздача. Ой, я так стамілась. І мне трэба кожны дзень так? Не, калі ты нармальна дыету будзеш саблюдаць. Давай гэта будзе для нас прыярытэтам далей. Ага. Мгм. О, а зараз схадзіць за прадуктамі. Сколько мне гэта хадзіць? Ой, мабыць, я адсюль смагу гэта штосьці падчапіць ад гэтых часопісаў. Ой, наконец-то тебе падабаецца чытаць. Я куплю цябе гэтае. Но толькі калі ты поўнасцю яе прачытаеш. Так, дзякуй. Ага, вось все 3. Мабыць, штосьці яшчэ купім смачненькага? Чыпсікі? Всё, павяртаемся. Мгм. Я толькі што пабачыла, што ў вас няма гука ад гульні. Прабачце, зараз. Мгм.
Мабуть, почитать у метро. Давайте почитаем. Не, я хочу про диету почитать. Давай. Притискаем, каб утрымаць вочы на кнігі. Так, настрой у нас меньше стало. Стравник повеличился. Звычайная диета я вылучила, якую кожны дзень я могу соблюдать. Перамясціце на талерку, каб зрабіць гэта ежу. Трэба вось все гэтыя пакрыць. Гэта не ідэальна, но калі трэба, то можна. Нічога не падойдзе. Всё, добра. Атрымалась. Ой, и пеналти за то, что мы не все заполнили. Тоже немного хочу есть. Свободный час. YouTube. Маті. Ты же обещала тою прочитать, той часопис. У тебя же есть зараз час. Давай, читай. Настрой яшчэ меньш. Маці настаиваю, каб я прочитала его. Я зараз так не хочу, но я ей же обещала, что зрабіць. Ну, я пропоную...
Ну, просто мы уже сегодня читали, так что давайте сходим, погуляем с пёселем. Нельга. Треба. Угу. Угу. Все, настрой нема. Спатики. Не, я так дрянно себя отчуваю. Мой настрой просто унізе. Треба зрабіць штосьці, пакуль я повернусь. Чипсики заедаем, карацей стресс. Не, серьезно. Ладно, треба штосьці зрабіць, а то гэта будзе гейм-овер. Яна нам гаворыць. Все, повертаемся. З 3 дней 2 у нас ужо. На смарку, ну ладно. Подрыхтуйте. Здесь, ну, карацей, мы ведаем уже правила. Тут добре подійшло. Ні. О, коли ти не хочеш щось використовувати, то можна собаки скормити. Не хвилюйтесь, для її все безпечно буде. Пёсель, тримай. Блін. Що? Ура, нічого не поміститься. Немножечко еще. Ну, блин, одна штучка. Сколько разов я тебе сказала? Тебе треба правильную свою зробить. Уже 2 недели пройшло. 2 тижні, пробачте. Сколько тебе готов? Мне что, все свое життя за тобой прибирать? Мам, ну дай я отпочну. Это же лето. Я просто хочу расслабиться. Оставь меня одну на секунду. Ну ты ж долго это откладывала. Ну я потом зроблю. Не зараз.
не дзіўна, што ты нікаго сюды не запрашаеш, сябро. Як ты так увогуле збіраешся знайсці сябе бойфрэнда? Хто ўвогуле захочуць цябе такую лянівую узяць? Добра. Што ты будзеш рабіць, калі ў колледж паступіш? Як ты там будзеш выжываць? Мам. Ну, трэба. Вітаю. Эй. Як лета? Добра. Ну вось у пральную іду. Ха-ха-ха. О боже мой, што я гавору? Чаму я так гуджу, як ідыётка? Найс. Я што, чытаю мае думкі? Збярыся. Хопіць усё так надумаваць. Ты же з малодшых класаў, так? Так, я была, но я цяпер буду у сіньор. У старэйшых у верасні гэтым. А ты ж выпусціўся, так? Так. Ты ж перамагла у тым мастацкім кантэсце, так? Так, гэта была я. Круто. О, ты так думаешь? Дзякуй. Для мяне гэта багата значыць. Так што ты паступаць будзеш у мастацкую школу? Не, я паспрабую лекарам стаць. Круто. Ну што, мне тут выходзіць. Пабачымся. Так, пабачымся. Па-па. Я думаю, што я хачу выйсці за яго. Так, трэба... Ага. Збіраем адзенне. Амаль. Норм пойдзе. Справаздача. Так, усё, я медленно до гэтага прывыкаю. Мне просто трэба больш практыкі. Я нервуюсь наконт вагі заўтра. Ну, взвешвання заўтра. Так, спаць. Так, мои найлепшы одзег цяпер чысты. Мне трэба зараз скарыстацца ім. Некаторыя з моей вопраткі павышае мой настрой і энергію. Мой настрой можа мне дапамагчы і натхніць мяне на дзень. Так што трэба насіць штосьці яркае і сонечнае. Калі абіраем, можна паглядзець, як он паўплывае на настрой. О, вось гэта на энергію паўплывае. О, гэта на настрой. Не, гэта
не чысты. Давайте вось гэтае. О, можна глядзець, націскай на яго, колькі гэта займе гэтых кусяў і аддаваць самае такое дарагое сабакі адразу. Вось бачна. Ну, можна ў теорії так зрабіць. Так, што зрабіць? Навучацца, палюбавацца сабой, пазаймацца. Я хочу з сабакай погуляць. Націскаеце, каб размахивать собакой. Собака не может поднимать гроши. Калі яна будзе меціць, то гэта будзе бонусныя поінты. Но галоўная гераіня не можа меціць для бонусных поінтаў. Не. Time's up. Што далей зрабіць? Давайте дачытаем ужо гэта вось. Максимальная шкала настроя повеличилась. Книжная крама. Можно набывать книги у книгарни. Наберите апгрейд.
новая не спадніца, боже, сукенка. Дапамагчы маленькаму брату навучацца або йога. Йога. Взвешивание. Добра. Похороны. Памінкі. Ну, бачиш, я магу гэта зрабіць. Гэта так лёгка быць на дыеце. Я хутка ўжо скіну вагу. Ну, неплохо. Но зараз тебе трэба... Пачакай, мне аж хтосьці піша. Магчыма, гэта прэзідэнт гаворыць мне, якую добрую працу я зрабіла. Паўлінка нам піша. Вітанкі. Ты чула пра гэтую вечарыну? Якую вечарыну? Ну, просто найвелічайшую вечарыну гэтага лета. Усе там будуць. Яна будзе на пляжу напрыканцы гэтага тыдзеня. І ты ведаеш, хто там будзе? Хе-хе-хе-хе-хе. Я ненавіжу гэта. Шо не так? Мне трэба купальнік. О, ну ты ведаеш, што гэта значыць? Трэба ісці на шопінг. Ну мне ж спачатку трэба скінуць нямнога, яшчэ пару кілаграмаў. Ну, мне падаецца, тебе будзе лёгка. Пачакай. Ты что, только что назвала меня толстой? Угу. То бок праз тыдзень і 2 дні будзе вечарына, но за дзень да вечарыны мы идём набываць. Купальник новый. Ну вось ситуэйшн у нас. Тебе прапанавалі наведаць вечарыну на пляже і гэта гэта твой вялікі шанец. Што мне рабіць? Слухайся мяне і ўсё будзе добра. Спачатку дыета. На мінулым тыдзені ўсё было добра. Калі ты будзеш так працягваць, мабыць, ты зможаш прыцягнуць яго увагу. Но тебе трэба трэба грошы, каб набыць новы купальнік. Столькі за купальнік? Ён такі дарагі? Насамрэч гэта танна. Ну дзе я знайду грошы? Ну гэта ж не відавочна. Гэта ж відавочна. Рабі гэтую працу па дому. Калі ты будзеш яе добра рабіць, маці не будзе так залюбляцца на нас. Но калі ты не будзеш рабіць працу, тады яна цябе не адпусціць на вечарыну. Хадзіць з сабакам, чысціць туалет, ну, або ванную. І гэта параць свае рэчы. Выконвай у яе спісе кожную рэч. Окей, дыета, грошы, праца па дому. Я думаю, у меня атрымаецца. Магчыма. А я сказала, што гэта ўсё? Ёсць штосьці яшчэ? Недастаткова пайти просто на вечарыну
і выглядзець добра. Тебе патрэбна заваяваць яго сэрца. Ты павінна быць цікавай. А як гэта зрабіць? Не ведаю, пачытай штосьці, магчыма, гэта пазаймайся спортам. Ты ведаеш штосьці дадатковае. Ну гэта занадта расплыўчата, ты мне зараз гаварыш. Мне трэба дакладна ведаць, што рабіць. О, ладно, зараз напишу. О май гад. Гэта так хутка было. Зноў пакажы. О, камон. Яны все запісаныя. Ідзі пачытай, калі хочаш. О май гад. А вось экстра мейкап. Дбаць пра сябе. Пайсці спаць з настроем больш за 50% 3 разы. Сабака. Двойчы пакарміць сабаку. Кнігі. Скончыць як мінімум 1 кнігу. Дачытаць. І яшчэ мейкап. У выходныя чекнем. У нядзелю. Вясы вырашаць усё. Пачаць першую главу. Прачнуцца. Гэта што, наш сон? Не, жахлівікі. Што, апрануць? Ланч.
Мгм. Мгм. Ой, до речі, давайте заховаємося. А мало ли что, вылетим снова. Мгм. Треба почитати. Time's up. Time's up. Нормально. Time's up. Є. Мгм. Ой, знову это.
М. Если бы я говорит, поставила сюда, я могла бы. Мгм. Идем. Ей! Халявная кола. Треба буде набити мейкап. Или я хочу мейкап. Мейкапом заняться. М. Давайте в магаз сходим. Так. Буба-буба. Так, ну все, набыли все, что хотели. Прибираемся. Нет. Что використати? Почистить комнату. Зубная щетка, не. Дякую. Все, ідеально. Добра праця. Заслужила.
Угу. Так. Ой, гэта таксама час займае. Time's up. Амаль. Угу. Дочитали. Максимум энергии полепшился. Апгрейд. Новое одение. Максимум был полепшен гэтага настроя. Апгрейд. О, можно пойти в ванну и полностью повернуть настрой и энергию. Губка. Добре. Угу, сьогодні обов'язково у пральню сходимо. Угу. Можна набивати так само їжу у крамі, или що? І не треба було його відпускати.
Гэта офігенная рэч. Новы одяг. Так, штосьці здарыцца. Шо? Пачухаць сабакена. Всё, з жыццём усё добра. Вось яна падказвае, што калі мы ходзім з сабакенам, то нямнога таксама гэта займаемся. Або калі параем таксама. Якраз будзе. Ой. Є. Худенькая пральня. Новая сукенка. Онлайн-шопинг. Как полепшить настрой. Так, ну я не ведаю, який у нас на сёння план. Ходім гуляць з сабакенам, магчыма. Ходім гуляць з сабакенам. Тримай. Блін. Не у той бок загнуто. І зараз у той прийшло, ну капець. Ну, у теорії гэта може подійти. Ну що, добре, ми пойдемо гуляти з собакином.
Апетита нема. Окей. А! Time's up. Так, давайте откладем гроши на купальник. Храмом. Хотя давайте... Хотя не ладно. Мгм. Ой, не хватить часу. Блін. Трагічна новела. Мгм. Поспели. Поливать кветочки.
Угу. Один мейкап остался. Сукенка. О, мені далі яшчэ падліштовваць дадатковую ежу, якую можна будзе выкарыстаць. Не. Дрэнна. Мгм. Гроші. Єс. Мгм. Є.
Угу, дякую. У меня есть гроші. Треба набити книги. Что там самое дорогое? М. М. Я не ведаю. М. Давай. М. Гэта і мейкап на все. Понял? Ну, або это. Time's up. Ну что, почитаем. Time's up.
Я просто ведаю, што зараз я гэта пастаўлю, і мне гэшкі прыляцяць. Вось. Як зараз. Блін. Ура! Дженни, я тебе набыла ежи. Погляди, что я набыла. Вот томаты, сыр. Добренько. Мейкап. Треба навчитися. О, вітаю всіх, дякую за рейд. Mouse raid Myas underscore Gurses A2 Glodachimi. Scared face emoji. Так. Ладно, зараз. Ну, гэта другая, і на гэтай, мабыць, зараз скончым, калі мы паспеем зараз сёння прайсці. Першая была зусім караценькая. Ну, гэта мне падабаецца, яна такая. Ну, гэта ў стылі насамрэч, калі камусьці спадабаўся мультфільм Pixar «Я краснею», «Я чырванею», «Turning Red» па-ангельскі. Вось, гэта ў таком жа стылі гульня. Ну, падобна на той мультик. Тут жыццё школьніцы, яе праблемы і вось гэтае ўсё. Толькі тут тэма схуднення, як бы так схуднець хутка. Ну, увогуле, вагі, разлада харчавых паводзін, вось гэтае вось що тут.
Мгм. Так, что далее робим? Поливаем рослинки. I'm them. М. Взвешиваемся. М. Ой, знову. Так. Тут зараз треба ось збирати талерку по калоріям. Ну, тут не калорії називаються укусики. Но сенс той же. Мгм. Мгм. О, бескоштовные гэты. Давайте съедим тестеры. Ям-ям-ям. Мгм. Мгм. І зараз можна використати все, що у нас скопилось, всі наші гэты і настрої гэта, тому що ён добры будзе, калі я калі я зараз звешвацца буду, тому що у нас добра атрымалось збіраць талеркі. Так.
Все, маці сподобалось, добре, гроші отримані. Ні. О, віншує. І як тебе? Що лепей? Перший ребут? Або Вальгала? Взвешивание. Є. Ну, вось гэта першая частка God of War 16-го года. То бок ён лічыцца як бы софт-ребут. Гэта называецца. Калі яны так залишили той же вселенную, но полностью змянілі гэты жанр гульні. Ну, не полностью, но памянялі камеру, зрабілі больш наратыўна, вось гэта ўсё. То бок God of War 16-го года, дзе вось у яго з'яўляецца сын, называюць ребутам. Или што? Моє питання тоді таке, що сподобалося God of War 2016 года або Вальгала? Ось так. А, господи, я переплутала Вальгалу і Рагнарок. Ой, 18-го, пробачте, я переплутала. 18-го, лепей так. Я маю на увазі Рагнарок. Мне патрэбна гэта рэчы. Ну. Не магу вырашыць. Восьмнадцатого лепей, боёвка больше соус-лайковая. Рагнарок полностью слэшер. Угу. Ну, в Рагнароке дадалі гэтыя магчымасці убегчы кудысьці наверх ад ворагаў. Не па аднаму іх ужо дабіваць. Є. Ну все, стомились за сяброўкай тут ходить по крамам. Эй, шо? Мы тут же были, каб, ну, ведаешь, купальник набыть. О, так. Примерочная. Час X. Давай. Мы зможем. Ура!
Хей, выглядаешь добра. Як гэты барбекю. І моя зарадка для ноута. Ну, гэта яна думае, што зараз. Да і падайдзе хлопец пасля такога. Все добра. Уходим. А, блин, я не поспела, ладно. Так, Гульня, ты же не вылетела? Я испугалась, что вылетела. Кто тут на барканцы техника? У Рагнарокі мне яшчэ Муспельхейм застаўся і апошні берсерк. Ну, поспехаў. Ён цяжкі. Мы трапілі з ім пад дождж з нашым крашам. Здаецца, вечарына адмяняецца на пляже. Идем додому? Так. Краш. Тише, ближей. Другая глава. То есть великая демка. Все, наконец-то мы скончили демку. Мне сподобалась гульня. Ну, магчыма, у яе нямнога будзе лепей гуляць на мабільных прыладах, на планшеце там. Таму што тут, ну, мышкай таксама добра. Ну, пальцам тут прям вялікія гэтыя кнопкі, у якія тыпкаць можна. І даволі доўгая дэмка, то бок больш, чым Каір або Кейре, ну, карацей, для гэта дэмка са скалалазкай. Мы яе першую прайшлі. Вось. Зараз усё. Ну, пазней мы выпусцім гульню, і тут будзе гораздо больш усяго. Калі ласка, пачакайце яе, Дженні і астатняя ціма. Вось. Я нават не ведаю. Ну, у Клеере, у дэмкі, насамрэч, мы проста асноўнае все выканалі, а там, магчыма, можна было яшчэ па бакам лазіць, шукаць якія-небудзь кропкі цікавыя, таямнічыя, ну, на той міні-гары, на якую мы лезлі. На пачатку, дзе трэніровачная заля, таксама, магчыма, там можна было яшчэ штосьці знайсці, пачытаць. Вось, ну там фреймрэйт яшчэ такой немного не аптымізаваны, я так могу сказаць. Тут насамрэч все супер аптымізавана. Так, мы один раз вылецелі, но гэта дэмка, а ў астатнім все цудоўна, весь перформанс, то бок без ніякіх праблем все зараз гуляецца. Так што мне спадабалось. Вось. Дзякуй всем за прагляд. Зараз буду вас адпраўляць кудысьці. Ну і па дэмкам, насамрэч, гэта ўсё. Наступны стрым будзе па Death Stranding. Я не ведаю, паспею я яе скончыць да другой часткі. Ну, калі не паспею, ўсё роўна я не буду адразу набываць другую частку. Буду гуляць. Так што можна і павольна гуляць у першую, ну не ведаю. Паглядзім. Так, трэба штосьці такое у тым жа стылі знайсці. Ну, я пра песенку. Тыц. Ну, напрыклад, вось так. Хай будзе. Так. Ну што? І зараз музычка. Так. Все, давайте, до сустрэчы.
Маленькая котка сама по себе, мягкими лапами ходить по снезе. Куди пожадає, одразу йти. От злого собаки на древо залезе. Котка крочить, я за ней ступаю тихо темной ночью. Мне так само не спалось. Котка крочить, я за ней ступаю тихо темной ночью. Полювання почалось. Я с дома своего за коткой сажу. Сама по себе я так само існую. Коли атрымалась свой голос почуть і зразумець, што ён патрабуе. Котка крочить, я за ней ступаю тихо темной ночью. Мне так само не спалось. Котка крочить, я за ней ступаю тихо темной ночью. Полювання почалось. Котка крочить, я за ней ступаю тихо темной ночью. Мне так само не спалось. Котка крочить, я за ней ступаю тихо темной ночью. Полювання почалось.